Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы – вынікі выбараў у Еўрапарламент. Наступствы для Беларусі, Еўропы і свету. Сёння наш госць – доктар палітычных навук, даследчык Страсбургскага універсітэту Яўген Крыжаноўскі. Яўген, прывітанне. Добрый день. Яўген, першае пытанне пра значэнне выбараў у Еўрапарламент. Чаму сёлета яны былі такімі важнымі, лічыліся, успрымаліся як важныя? Чаму была такая, адносна высокая яўка? Здаецца, раней такой не было. Па Еўропе ў сярэднім 51%. Это вельмі шмат. Чаму? Мне падаецца, што тут трэба шукаць увогуле прычыну у нацыянальнай палітыцы. У шмат якіх краінах зараз вельмі канфліктная сітуацыя паміж апазіцыяй і большасцю, і таму увогуле ў большасці краін гэта кампанія у гэтых еўрапейскіх выбарах, яна была нацыянальнай, таму што увогуле гэтыя еўрапейскія выбары, яны называюцца еўрапейскімі, і наступствы вельмі часта іх еўрапейскі, таму што ад гэтага залежыць кампазіцыя Еўрапарламента, але тое, як людзі галасуюць, гэта вельмі шмат залежыць ад нацыянальнай сітуацыі. І мы бачым, што ў апошні час у шмат якіх краінах еўразвязу ёсць незадаволенне, скажем так, грамадзян іх урадамі. І гэта тычыцца, перш за ўсё, інфляцыі, нейкіх эканамічных праблемаў, пытанняў, звязанымі з міграцыяй. І менавіта таму мне падаецца, што ў гэты раз так шмат было цікавасці і да гэтых выбараў. А зараз пра змест вынікаў. Адзін з іх – это значны поспех крайне правых, ультраправых сілаў у некалькіх краінах. Прынамсі, асабліва яскрава это праявілася ў Нямецчыне і ў Францыі, дзе вы жывяце. У Францыі гэтыя сілы нават перамаглі, хаця это адносная перамога. Вось калі падводзіць вынікі агулам, ці памянялі кардынальна вынікі гэтых выбараў, скажем так, прапорцыі, суадносіны сілаў у Еўрапарламенце. Здаецца, што ўсё ж такі выйгрыш на баку кансерватараў, а не вот этих ультраправых. Зараз ёсць толькі першыя праекцыі наконт зместу новага еўрапарламенту, і па гэтых першых праекцыях сапраўды вы маеце рацыю. Перш за ўсё, аб чым можна казаць, гэта тое, што ёсць нейкае ўзмацненне кансерватыўных сілаў, і тут мы кажам пра крайне правых, але таксама пра еўрапейскую народную партыю, якая больш такая правацэнтрысцкая, класічная кансерватыўная партыя. І калі мы глядзім, напрыклад, на палітычныя групы, якія пакуль што, зноўку, з пункта гледжання праекцыі мы можам бачыць, то еўрапейская народная партыя, яна павінна узмацніцца і быць першай зноў, як і ў тым складзе. Сацыялісты будуць зноўку другімі. Страцяць яны вельмі нямнога месцаў, пакуль па праекцыях там 10, 2 ці 3. І шмат страцяць, магчыма, лібералы цэнтрысцкія, але зноўку ж пакуль па праекцыях яны застаюцца трэцяй групай. А ўжо за імі ідуць дзве палітычныя групы, якія ідуць паасобку, але якія больш ці менш, вось можна неяк казаць аб іх як аб крайне правых, больш кансерватыўных групах. Гэта група еўрапейскіх кансерватараў і рэфармістаў, дзе тон задае Джорджа Мелоні з яе партыі Фрэтэллі d'Italia, і потым ужо за імі яшчэ больш справа, гэта ось гэта ідэ, апошняя група, дзе асноўную зноўку ж ролю граюць французскія крайне правыя з нацыянальнага аб'яднання. То бок, калі так глядзець,
увогуле, канешне ж, крайне правыя сталі мацней, але ўсё ж такі, калі мы сумуем гэтыя дзве групы крайне правыя, яны сябе ўяўляюць 130 еўрапарламентароў з 720. Але, зноўку ж, пакуль гэта толькі першыя праекцыі, таму што ёсць новыя дэпутаты, аб якіх мы яшчэ не ведаем, куды яны пойдуць. І, напрыклад, калі гэтыя дзве групы аб'яднаюцца, яны стануць трэцяй, ці можа нават, калі да іх далучацца новыя дэпутаты другой групы ў еўрапарламенце, але яны не змогуць мець большасці. То бок можа змяніцца вось гэтая пазіцыя першай, другой, трэцяй групы, дакладней другой ці трэцяй групы, але ўсё ж такі большасці яны ніяк не атрымліваюць у еўрапарламенце, і ў гэтым сэнсе змена гэтага балансу у еўрапарламенце яна не кардынальная. Але прынамсі адзін вынік гэтых выбараў аказаўся вельмі значным. Гэта рашэнне прэзідэнта Францыі Эммануэля Макрона правесці датэрміновыя выбары у нацыянальны сход. Ён распусціў парламент і абвясціў выбары. Ну, я так разумею, логіка такая, што раз меркаванне народа незразумела куды хіліцца, давайте мы да яго яшчэ раз звернемся ўжо пра парламент сваёй краіны і высветлім, ці сапраўды этот поспех крайне правых – это новая реальность, ці это просто незадаволенасць французаў тым, як ідуць справы. На ваш погляд, ці мае шансы на поспех Макрон? Ну, французы прагаласавалі учора так яны 30 чэрвеня могуць также прагаласаваць у нацыянальны сход, і тады што ён выйграе, он істотна прайграе. Ну, слухайце, тут сапраўды вельмі шмат дыскусій ва Францыі ідзе наконт гэтага рашэння прэзідэнта, таму што яно было даволі нечаканым для вельмі шмат каго з палітыкаў, з журналістаў, з каментатараў і так далей. І сапраўды, таму што тым больш, што перад выбарамі прэзідэнт казаў аб тым, што ён не будзе гэтага рабіць, і то, што еўрапейскія выбары павінны мець еўрапейскія эфекты, еўрапейскія вынікі. Але тут зноўку ж, гэта тое, аб чым я ўжо казаў спачатку, гэтыя выбары, яны называюцца еўрапейскімі, але яны ёсць гібрыднымі. То бок людзі галасуюць па нацыянальных нейкіх там сваіх ідэях, і некаторыя наступствы, і мне падаецца, што ў гэты раз найбольш моцныя наступствы, яны якраз такі бачацца на нацыянальным узроўні, і ва Францыі так, гэта справакавала сапраўдны палітычны крызіс. А наконт таго, якія шансы мае Макрон, напрыклад, атрымаць большасць, калі будуць арганізаваны новыя выбары, ну, мне падаецца, што ён праігрывае ў новых выбарах нацыянальных, але не факт, што выйграюць і крайне правыя. Таму што, па-першае, мне падаецца таксама, што стратэгія прэзідэнта, яна заключаецца ў тым, што людзі, як яму падаецца, не будуць галасаваць на нацыянальных выбарах так, як яны галасуюць на еўрапейскіх. Таму што традыцыйна на еўрапейскіх выбарах ва Францыі галасаванне значна больш пратэснае. І гэта не першы раз, калі крайне правыя, яны прыходзяць першымі у рэзультаце еўрапейскіх выбараў. То бок, гэта не было такім вялікім працэнтам, але гэта ўжо не ў першы раз. І, па-першае, то бок, ёсць у яго нейкая надзея, што людзі будуць галасаваць па-іншаму, больш адказна.
то бок ён прызывае да адказнасці ў нечым электарат і спадзяецца, што ўсё ж такі галасаванне будзе іншым. А другое гэта тое, што электаральная сістэма, выбарчая сістэма, яна вельмі адрозніваецца ва Францыі паміж еўрапейскімі выбарамі і нацыянальнымі. Я вас перепыню. То есть ваш прогноз, Макрон может проиграть эти выборы? Макрон можа прайграць гэтыя выбары, але іх могуць не выйграць крайне правы, таму што яны могуць мець 40% па ўсёй краіне, але калі яны маюць менш за палову на кожнай акругі, яны могуць маць ні аднаго дэпутата. То бок мой прагноз, што у Макрона не будзе большасці, але ў яго і так яе няма, але і ў крайне правых не будзе большасці. То бок можа яны значна больш, чым тое, што яны маюць зараз у парламенце нацыянальным, і не возьмуць. А цяпер да Беларусі, да наступстваў для Беларусі. Ну, вот некаторыя, прынамсі некаторыя з вот этих крайне правых, якія учора, так бы мовіць, святкавалі поспех, маюць даволі шчыльныя адносіны з беларускім рэжымам. Ну вот, прынамсі, альтэрнатыва для Нямецчыны в мінулым годзе на запрашэнне Олега Гайдукевіча прыязджала ў Менск, яны даволі часта у беларускім тэлебачанні фігуруюць прадстаўнікі гэтых ультраправых сілаў. Тое, што яны атрымалі поспех, это можа паўплываць на палітыку еўразвязу адносна Беларусі. Ну, справа ў тым, што многія з іх, нават і тыя, хто не ездзяць у Менск, выступаюць за скарачэнне ці змяншэнне санкцый адносна і Расіі, і Беларусі. І вот паколькі яны, як бы, іх там больш стала, то можа і палітыка зменіцца. З іншага боку, іх не стала кардынальна больш, яны не сталі большасцю, но і ввогуле санкцыі вводзіць, здымаць, это ввогуле не справа Еўрапарламенту. Еўрапарламент можа прыняць нейкія рэзалюцыі, можа не прымаць, але это не ён вырашае. Тым не менш, ну вот, як той казаў, vox populi, vox dei, ваш адказ. Такія вынікі Еўрапарламенту могуць паўплываць на палітыку еўразвязу адносна Беларусі? Ну, вы маеце рацыю, у кароткай перспектыве наўрад ці, таму што калі мы кажам толькі аб складзе еўрапарламенту, у гэтым сэнсе і балансы кардынальна не змяніліся, як мы з вами ўжо казалі, і як вы таксама казалі, вось санкцыі гэта не пытанне еўрапарламенту. Але тут ёсць дзве рызыкі. Першая рызыка гэта тое, што калі гэтая дынаміка, якая была на еўрапейскіх выбарах, яна будзе працягвацца падчас нацыянальных выбараў, і правыя радыкалы будуць мець большы ўплыў на нацыянальным узроўні, там нацыянальныя палітыкі краін могуць змяняцца, але гэта ўсё яшчэ вельмі гіпатэтычна. І другая рызыка гэта тое, што будуць нейкія сімвалічныя дзеянні з боку еўрапарламентароў, нейкія дэлегацыі, якія будуць больш ездзіць у Беларусь, і гэта будзе трошку даваць больш легітымнасці беларускаму рэжыму на еўрапейскай арэне. Але гэта мы не кажам аб нейкіх вельмі такіх тэрміновых і хуткіх зменах і кардынальных еўрапейскай палітыкі наконт Беларусі. Мне падаецца, што не. А скажыце, ці магчыма нейкая, як бы, можа, нечаканая рэакцыя ад этого, як бы, правага поспеху, ультраправага поспеху адносна, прынамсі, адной праблемы міграцыйнай? Наколькі я разумею, адзін з першых пунктаў, калі не першым пунктам ва ўсіх праграмах усіх ультраправых это стоп-миграция. Не допустим миграцию. Ну вот, на ўсходзе еўразвязу беларускі рэжым, адзін з нешматлікіх в свеце, калі не адзін, абсолютно свядома эту миграцию инспируе. Он штурхае этих несчастных мигрантов праз мяжу. Ну, это просто вот прямы выклік, тым ліку і ідэалогіі гэтых ультраправых. Ці для них это надта далёка, вот калі, умоўна кажучы, праз Афрыку прыплываюць в Італію, вот это кепска. А калі там праз нейкую Польшу хтосьці дабіраецца да Нямецчыны, ну, это лухта. Вот для іх этот кейс важны, для, умоўна кажучы, там, я не ведаю, французскіх ультраправых, гішпанскіх, там, чым далей ад той мяжы, тым вот як бы эта хваля спадае,
Ці ўсё ж такі, як не дзіўна, яны могуць выступіць за больш жорсткія меры адносна Беларусі менавіта з праблемай міграцыі? Ну, слухайте, тут зноўку ж пытанні міграцыі вырашаюцца на нацыянальным уровні, гэта не кампетэнцыя ў развязу ўвогуле, то бок там ёсць каардынацыя гэтых пытанняў, але увогуле большасць вырашэнняў яны ўсё ж таки знаходзяцца ў нацыянальным полі. І тут, напрыклад, у заходняй Еўропе казалі аб міграцыйным крызісе з боку Беларусі даволі шмат, можа, 1,5 гады таму, можа, 2. Пасля гэтага амаль ніхто аб тым не кажа. І сапраўды, як вы казалі, безумоўна, тут першае пытанне, якое ставіцца, гэта вось менавіта з боку Афрыкі, з боку Сірыі, вось гэтыя, як сказаць, шляхі міграцыі. І аднім з тлумачэнняў гэтага можа быць тое, што такія краіны, як Польша і Літва, яны вельмі жорстка, ёсць вельмі жорсткія намаганні прыпыніць гэтыя шляхі з Беларусі. То бок, мне падаецца, прынамсі падчас дэбатаў пытанне мігрантаў з Беларусі зусім ніяк не было паднятае ва Францыі і ў заходняй Еўропе. І зноўку ж гэта не кампетэнцыя Еўрапарламенту. А з боку, скажем, Афрыкі ці Азіі, праз там, я не ведаю, Сербію ці што, узнімалася, я так разумею? Казалася больш агульна ў тым, што шмат уцекачоў, але гаворка шла менавіта так аб уцекачах з боку Афрыкі, якія прыходзяць праз мора. А вот скажите, на ваш погляд, ці магчымая, скажем так, дрейф існых уладных сілаў у Европе, дрейф вот як бы у накірунку гэтага палітычнага ветру. У тым сэнсе так, ультраправыя не выйгралі. Але палітыкі, людзі гнуткія, і яны бачаць, вот як бы настроі грамадства, вот такія. І некаторыя могуць зрабіць выснову, што трэба хіліцца в этом накірунку, трэба как-то карэктаваць палітыку. Вот в этом сэнсе Макрон выбраў іншую стратэгію. Я кідаю выклік этому выкліку. А іншыя подумают и скажут, вот так люди думают, так трэба як бы в этом. И как бы, скажем, правые раптам станут больш ультраправыя, и ультраправыя станут уже як бы хіба не нормай. Вот такі працэс вы назіраеце, такі працэс магчымы? Безумоўна, ён ужо адбываецца шмат гадоў, але гэта звязана зноўку ж не столькі з еўрапейскімі выбарамі, колькі з нацыянальнымі, таму што ці то перад нацыянальнымі выбарамі некаторыя партыі, якія былі даволі нават сацыял-дэмакратычныя, яны могуць мяняць сваю пазіцыю і рабіцца вельмі антыміграцыйнымі. Напрыклад, сацыял-дэмакраты у Даніі, якія сталі больш жорсткімі, чым, напэўна, больш жорсткія, чым правыя радыкалы ў гэтай краіне, ці прынамсі, чым кансерватары ў гэтай краіне. Тое ж самае мы бачым пасля выбараў у некаторых краінах, як Нідерланды, як Фінляндыя, як Швецыя, дзе крайне правыя партыі уваходзяць у кааліцыі з лібераламі, у кааліцыі з традыцыйнымі правымі кансерватарамі і гэтак далей, ці калі ўрад правы, ён функцыянуе пры падтрымцы гэтых правых радыкалаў, і такім чынам ён, безумоўна, уключае частку прапаноў і частку праграмы гэтых крайне правых. І гэта рызыка і тэндэнцыя, яна даволі адчувальная ўжо ў Еўропе. І што цікава, гэта тое, што яна пачалася з севера, з паўночнай Еўропы, якая заўжды лічылась такой вельмі прагрэсіўнай, вельмі прамігранцкай часткай Еўропы. І таму, вядома, вельмі трэба пільна сачыць за тым, што зараз адбываецца ў заходняй Еўропе падчас выбараў. Таму што даволі доўга казалі, што асноўная рызыка
ось гэтага паварота вельмі моцнага да крайне правых палітык, яна прысутнічае ў цэнтральнай і ў усходняй Еўропе. Зараз мне падаецца, што рызыка яна больш у такіх краінах, як Бельгія, як Францыя і як, безумоўна, Аўстрыя, напрыклад. Евген, і наступная тэма Украіна. Не ўсе ультраправыя, не ўсе крайне правыя выступаюць супраць падтрымкі Украіны, выступаюць за скарачэнне этой падтрымкі, за мір сёння, так бы мовіць, фактычна на ўмовах Крамля. Але многія. Для многіх это важна. Многія на это робяць ставку, ну, все гэтыя скандалы, прям ввогуле наўпроставае фінансаванне Крамля, крамлём гэтых сілаў. Але справа тут не толькі, што называецца, у грошах, але і в ідэалогіі, у поглядах. І вот ізноў жа тое ж пытанне, такія вынікі, ці могуць яны, калі не змяніць, то скарэктаваць палітыку еўразвяза адносна падтрымкі Украіны. Ну, мы памятаем все гэтыя праблемы, скандалы с Орбаном, там, як его там в туалет отправляли. Вот. То, магчыма, цяпер як бы это все узмацніцца, это все як бы ускладніцца. Ці не, ці, ну, ізноў жа паўтарым, яны не перамаглі. Это вырашае еўразвяз, дзяржавы, а не еўрапарламент і так далей. З іншага боку, ветер, як бы, флюгер паказвае туды і вынік. Ну, слухайте, пакуль зноўку вы маеце рацыю, потому что пакуль яны не перамаглі на нацыянальным узроўні, я не бачу моцнай рызыкі ў кароткатэрміновай перспектыве. Але зноўку ж усё будзе залежаць ад дынамікі нацыянальнай, якая пойдзе за гэтымі еўрапейскімі выбарамі, ці гэта трансфармуецца ў нейкія іншыя зусім перавагі на нацыянальным узроўні. І вы маеце рацыю, так, вядома, што пасля 2022 года вельмі шмат партый, якія былі даволі прапуцінскімі і блізкія да Пуціна, як ва Францыі нават вось нацыянальнае аб'яднанне, яны сталі больш крытычнымі. Так, наконт Расіі, яны падтрымалі Украіну, але калі мы глядзім сапраўды, напрыклад, на вынікі галасоў, мы бачым, што калі гаворка ідзе аб падтрымцы там Украіны вайсковай і гэтак далей, яны значна тут менш, як сказаць, пранансаваная гэтая падтрымка, чым у іншых партый. І, напрыклад, тыя ж французскія крайне правыя, яны зараз кажуць, што не трэба падтрымліваць вайну, трэба падтрымліваць мір, і вось гэты пачынаецца дыскурс наконт таго, што трэба прымусіць украінцаў там садзіцца за стол перамоваў з Пуціным. То бок, рызыка зноўку ж ёсць, але яна больш такая дынамічная, яна больш там трэба сапраўды вельмі пільна сачыць за тым, якія будуць нацыянальныя выбары ў будучыні у гэтых усіх краінах, таму што змена палітыкі тут будзе, калі крайне правыя стануць больш уплывовыя на нацыянальнай арэне, а не на еўрапейскай, таму што зноўку гэта ж, як вы самі казалі, не еўрапарламент вырашае самалёты там пастаўляць у краіне ці не. І зноў ж вось таксама будзе завісіць ад кааліцый, якія могуць стварацца, таму што вось у Нідерландах ёсць жа гэтая кааліцыя паміж лібераламі, кансерватарамі і правымі радыкаламі. І падтрымка Украіны, яна засталася ў праграме гэтай кааліцыі, хаця вось правыя радыкалы, яны падчас выбараў былі супраць ваеннай падтрымкі Украіны. То бок трэба глядзець на кожную нацыянальную сітуацыю. Тут цяжка казаць аб нейкай еўрапейскай агульнай тэндэнцыі. Наступнае пытанне, можа, крыху, так бы мовіць, далёкае ад будзённага парадку дня, тым не менш. Як могуць вот эти выборы в Еўрапарламент паўплываць на перспектывы пашырення еўразвязу, прынамсі уступлення ў яго Украіны і Малдовы? Ну, ясно, что это не справа там бліжэйшага часу, але тым не менш, ну, нібыта вот нават прынятыя рашэнне, што пачынаюцца гэтыя перамовы, але, ну, прынамсі так, ці абмяркоўвалася гэтае пытанне падчас дэбатаў, падчас гэтай выбарчай кампаніі?
Ну, крайне правыя партыі, яны традыцыйна супраць пашырэння еўрапейскага звязу. То бок, калі яны стануць больш моцныя зноўку ж на нацыянальным там узроўні, то гэта ускладніць, так? Гэты шлях да еўрапейскага звязу для Украіны, Малдовы, Грузіі. Але пакуль што у еўрапарламенце зноўку іх няма большасці, так? У іх вельмі такая меншасць, я ж кажу, 130 з 720, яны могуць падтрымаць, напрыклад, калі кансерватары захочуць заблакаваць нейкія вось гэтыя пашырэнні, але самі яны няшмат што могуць зрабіць крайне правыя ў еўрапарламенце. І тым больш еўрапарламент ён будзе ўдзельнічаць у гэтым працэсе толькі ў самым прыканцы, калі трэба будзе ратыфікаваць і рэкамендаваць гэтыя новыя ўступленні. Спачатку трэба глядзець, што будзе проста на ўзроўні нацыянальным, таму што пашырэнне прымаецца кансэнсусам усіх дзяржаў сябраў еўрапейскага звязу. І калі тая ж Венгрыя захоча там заблакаваць разам з Славаччынай і разам з яшчэ нейкай краінай па тыпу Даніі ці Галянды, калі там зменяцца таксама вось гэтыя усе балансы, то гэта нават да еўрапарламенту можа не дайсці. То бок тут мы кажам пра не вельмі кароткую перспектыву зноўку ж, таму што у заходняй Еўропе прынамсі ёсць уражанне, што ўсё ж такі гэты працэс пашырэння, калі ён будзе вельмі доўгім, ён не будзе ў бліжэйшыя там 2-3-4 гады. Але ўсё роўна вось трэба сказаць, што крайнія правы, вядома ж, супраць любых пашырэнняў еўразвязу, яны выступаюць хутчэй за скарачэнне паўнамоцтваў еўразвязу. Добра, дзякуй вялікі, шаноўныя гледачы. Я нагадаю, што з намі быў доктар палітычных навук, даследчык Страсбургскага універсітэту Яўген Крыжаноўскі. А за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей, у тым ліку і ў стасунках еўразвязу з Беларусю, вы можаце сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.